Вучыць і вучыцца. Педагог з маладзечна выйшаў у суперфінал конкурсу «Настаўнік года Рэспублікі Беларусь». Дырэктар школы нумар 1 імя Янкі Купалы Васіль Маліноўскі заняў першае месца ў намінацыі «Руская мова і літаратура», «Беларуская мова і літаратура». Васіль Владимирович педагог з 10-гадовым стажам, настаўнік рускай мовы і літаратуры. За гэты час ён стаў лепшым настаўнікам Гродненскай вобласці, некалькі год таму мінскай, а цяпер здольнасці маладзечнага педагога ацанілі на ўзроўні краіны. Са сталіцы Васіль Маліноўскі вярнуўся з перамогай, яркімі эмоцыямі і заслужанымі ўзнагародамі. По окончанию конкурса нам была вручена награда «Отличник образования». Это самая высокая награда в сфере образования. И во Дворце Республики нам был вручен подарок от президента, благодарность президента и именные часы. 10 дзён выпрабаванняў засталіся ў мінулым. Візітоўку, урокі ў незнаёмым класе, прэс-канферэнцыя. Профмайстэрства педагогаў ацэньвала журы. Гэта 50 чалавек, сярод якіх дактары навук і настаўнікі практыкі. Мы выступали с авторской методикой «Стратегия продвижения чтения». Она предполагает использование также авторских приемов для того, чтобы увлечь ребенка чтением, для того, чтобы он хотел читать, любил читать. То есть, если говорить с такой научной точки зрения, то это формирование читательских компетенций, и метапредметных. Мы за это выступали. Чытанне – аснова любога прадмета. Менавіта таму настаўнік распрацаваў стратэгію павышэння цікавасці дзяцей да чытання. Дарэчы, распрацаваны прыёмы і метады ўжо выдадзены некаторымі выдавецтвамі і ўкараняюцца ў педагогіку рэспублікі. Настаўнік – гэта больш, чым прафесія. Педагогі закладаюць падмурак будучыні і выхоўваюць падрастаючае пакаленне. Але дарослым ёсць чаму навучыцца ў школьнікаў, якія бачаць гэты свет яркім, насычаным і цікавым, адзначыў Васіль Маліноўскі. В своей работе, в первую очередь, мне кажется, что директор, что учитель должен такой принцип доступности. То есть то, что ты хочешь донести, оно должно быть понятным и доступным. Неважно, это дети или это взрослые. Мне находить общий язык с детьми легко, наверное, потому что, опять же, используемые приемы, они современные. Они из мультимедийной журналистики, из пиара, из бизнес-технологий, это из старителлинга. Это все те приемы, все те слова, которые им понятны и интересны.